Сектор газа под куполом цирка из вышыні свайго сталага ўзросту. Арэне Белдзярцырк. І як паказалі справы, на арэне Белдзярцырка ў якасці блазну нядрэнна адчуваюць сябе і музыканты. Ап! Сустракайце сектор газа. Сектору газа ў мінулым годзе споўнілася 10 год. У Мінск варонежцаў запрасілі арганізатары юбілейных канцэртаў газеты «Імя» «Класс-клуб». Адзінае, што мы забыліся высветліць у арганізатараў, хто ж абіраў гурт для першай паловы канцэрта. Бо, як сцвярджаюць удзельнікі сектора газа, пра нейрадюбель яны нічога не ведаюць. Я ее вообще не знаю. Я просто ни разу не слышал. Вось так, і гэта ўлічвае тое, што ў мінулым годзе на фестывале «Цяжкі дзень» яны выступалі на адной сцэне. Мы неяк так збянтэжана паспрабавалі нешта растлумачыць музыкантам пра тое, што іграе Александр Кулінковіч і яго каманда, нешта тлумачылі пра рок-каранацыю, але, здаецца, нічога не дасягнулі. Ну ды і ладна, самі няхай слухаюць і вынікі робяць. Мы ж вырашылі высветліць у Юрыя Клінскіх, больш вядомага як Юра Хой, пра сённяшні агульны стан і настрой музыкантаў сектора. Есть металлическая тусовка, есть попсовая. Мы не относимся никакой. Мы, то есть, как одинокие волки. Мы взрослые люди, но уже далеко за 30. У всех свои семьи, дети, свои заботы. Чем больше народа, тем больше кислорода для музыкантов. Когда видишь толпу, она играет поинтереснее. Сказаць, што сектор газа любяць, не сказаць нічога. Яны ўваходзяць у дзясятку самых камерцыйна паспяховых гуртоў. Іх слухаюць аматары ўсіх стыляў ва ўсіх гарадах і вёсках, дзе разумеюць рускую мову. Але вось цікава, як яны сябе адчуваюць на сцэне цирка. Первый раз так вижу, что в цирке сцена была так поставлена. Что это по-своему полный кайф такой. А то лажа полная, когда в цирке артист бегает внизу, а зритель на него смотрит, как на ягуар какой-то. По кругу, скачно. И по-любому, куда бы он ни повернулся, он по-любому кому-то становится задницей, правильно? Здаецца, што нягледзячы на павольнае пераўтварэнне Хоя ў Клінскіх, амаль знікшую з песень ненарматыўную лексіку, сектор газа яшчэ доўгія гады будзе збіраць вялікія стадыёны, поўныя глядзельныя залы палацаў і дамоў культуры і нават цыркаў.